Вераніка Перапёлкіна, слухаючы новыя запісы вея-песняры, сярод традыцыйнага шматгалосся і акапельных спеваў, сваім абсалютным слыхам не магла не адчуць новы вакал, новы тэнар. І сапраўды, салістаў музыкантаў цяпер не 9, а 10. І ў новага песняра няма вусоў. З адной арміі трапіў у іншую. Гэта цяпер галоўны жарт удзельнікаў беларускага дзяржаўнага ансамбля песняры над новым салістам. 21гадовы юнак Андрэй Усанаў спяваў песні легенда ў дзяцінстве і не падазраваў, што сам гэтым стане зарабляць грошы. А залаты фонд славянскай і сусветнай культуры складзе яго рэпертуар. Пел песни песняров, там «Молодостная Белоруссия». Еще много очень песен песняров исполнял, в принципе, и занимал с ними какие-то места на конкурсах. Вот. Ну и мне так все подсказывали постоянно, там, руководители мои выше. Вот, там, песняры Андрей попадешь скоро. Накаркали. Андрея заўважылі на 10-м усеармейскім фестывале і арганізавалі праверку на трываласць. Каб стаць салістам, прыйшлося прайсці як агонь і ваду, шматлікія праслухоўванні. Так как я пел, наверное, эстрадные песни, просто мне полностью надо все менять. Вот, прочувствовать это все очень сложно на самом деле. Ну, приходится просто. И это видишь уже потом на концертах, что на самом деле зритель это понимает и все выражается аплодисментами. Яго манеру выканання ўжо параўноўваюць з мулявінскай. Мулявін, дарэчы, таксама служыў у ваенным ансамблі. Новы саліст адпавядае стылістыцы, напрацаванай вея-песняры за 40 гадоў. Андрэй у ансамблі яркі, галасісты, адметны. Если рассматривать его в спектре радуги, он, наверное, какую-то красную такую краску несет на себе, вот, украшающую. Во-первых, своей молодостью, своим талантом и искренним подходом к делу. Ён не вучыўся спецыяльна вакалу, за плячыма толькі музычная школа па класе акардэона. Аднак у Андрэя песня ідзе ад душы, як і належыць сапраўднаму песняру. На рэпетыцыях усё часцей яму нагадваюць пра дабрыню слова, а не пра чысціню інтанацыі. Когда это все прочувствовал, как только вот сюда попало, не то что даже в память, оно попало уже к тебе в сердце, и это уже совершенно иную окраску несет в песне. Ты начинаешь этим жить, а вместе с тобой начинает жить этим наш слушатель. Артыст ансамбля песняры – асаблівая праца, гэта служэнне. Таму армейская дысцыпліна вельмі спатрэбілася. Здесь у нас полная самоотдача творческая, и не только творческая, но и огромная часть времени жизненного уходит на работу в ансамбле песняры. Ён не цураецца касцюмаў народных традыцый. Малады, але вобраз гарманічна ўпісваецца ў ансамбль. Хоць і спявак з прозвішчам Усанаў застаецца без вусоў, звычны для песняроў. Усы не растут у меня, усы нормально. Вот. Вераніка Перапёлкіна, Сергей Вяль, агентство Теленовинов.